Вось менавіта гэты вот вялізны гэты дом, бачыце, велізарнейшы дом, да? Гэта і быў палац Астрожскі. Насамрэч, ну я вот нейкі час былі розныя версіі, я думала, што вось тыя будыначкі, мы пасля да іх падыдзем. Яны, дарэчы, таксама належалі пасля Астрожскім, але вось паглядзіце, велізарнейшы, да? Будынак. І гэта яшчэ вот у той час. Вот захаваліся, бачыце, вот трошку ну, открыли кавалкі вот таких контрфорсов, да. Гэта насамрэч вось арыгінальная яшчэ, ну, напэўна, гэта ўжо трошку пазнейшая, конечно, кладка, але падмуркі ёсць арыгінальныя з таго часу, з 16 стагоддзя. І магу трошку нагадаць біяграфію, хто не ведае, хто не памятае, Константина Ивановича Астрожскага. Ёсць варыянт, што нарадзіўся ён альбо в Астрозе, уласна кажучы, да, в замке, альбо дзесьці на Валыні, але памёр ён у Тураве, дарэчы. І ён паходзіў, увогуле род Астрожскіх паходзіў з турава-пінскіх князёў. Лічыцца, што адзін з продкаў яго быў нават, ну, што яны вядуць род ад Владзіміра, аднаго з сыноў Владзіміра і Рагнеды, вось, і але ўжо вот, ну, пасля яны вот, гэты род стаў ўжо настала пасяліўся вот у Тураве. Дарэчы, у Тураве ёсць помнік Константину Астрожскому. Я спадзяюся, што яшчэ ёсць. Вось. І, але ён вельмі рана застаўся без бацькі. То бок бацька памёр, Іван Астрожскі. У яго быў старэйшы брат Міхал. І яны, фактычна, іх сваякі, яны былі ў сваяцтве з шматлікімі магнацкімі сем'ямі. Вось, по-моему, хтось з гаштоўдаў. І іх, ну, скажем так, запрасілі ў Вільню, каб яны былі пры двары, браты Астрожскія. Вось, акурат старэйшы брат і, ну, сваякі займаліся выхаваннем маладога Константина, і ён увесь час быў пры двары. І фактычна вось гэты палац, ён быў падораны Астрожскім вялікім князем, да, каб яны былі недалёка ад, уласна кажучы, вялікакняжскага палаца, да? Вось, і вось менавіта тут вот жылі гэтыя браты Астрожскія, і пасля, ну, фактычна, доўгі час належаў гэты дом Астрожскім, роду Астрожскіх, пакуль ён не згас. Але пасля тут была у гэтым доме нейкі час была такая, ну, фактычна звязаная з Віленскім універсітэтам калегія езуіцкая. Вы памятаеце, да, што універсітэт быў заснаваны як езуіцкі калегіум. А пасля тут была медычная акадэмія. І вось мы, дарэчы, можам паглядзець. Медычная калегія, да, медычная калегія. Вот это можна уже не здымаць, потому што с Астрожскімі не звязана. Но вот шкада, што гарадзенцы ад нас збеглі. Чаму? Таму што Жалібер, той самы Жалібер, які таксама ёсць помнік у Гародні, вось тут ён выкладаў пасля Гародні, і вось там у двары гэтага дома быў такі батанічны сад вось гэтай акадэміі, да, медычнай, дакладней, акадэміі медычнай калегіі. Ну, яна была все-таки при універсітэце, і, ну, как бы лічыўся медычны сад, ботанічны сад Віленскага універсітэта. Вось. Так што, дарэмна гарадзенцы ад нас